Іншыя багі. Аўтар Говард Філіпс Лаўкрафт. Пераклад зроблены ініцыятывай Белрыб. Чытае Васіль Ядченко. На вяршынях найвышэйшых пікаў жывуць багі, якія не дазволяць нікому распавесці аб гэтым. Раней яны жылі на меншых вышынях, але людзі з раўнін пастаянна ўзыходзілі на схілы скал, асыпаных снегам, змушаючы багоў падымацца ўсё вышэй і вышэй, пакуль не засталіся толькі апошнія вышыні. Калі яны пакінулі свае старыя вышыні, то забралі з сабой усе сляды сваёй прысутнасці, акрамя аднаго. Некаторыя кажуць, што яны пакінулі высечаны вобраз на скале гары, якую назвалі Нгранак. А цяпер яны перабраліся ў нязведаны кадат у халоднай пустачы, куды не ступае нага чалавека, і зрабіліся строгімі, ужо не маючы больш высокай гары, куды можна было б уцячы ад прыхода людзей. Яны зрабіліся строгімі, і калі раней цярпелі прысутнасць людзей, то цяпер забараняюць людзям падыходзіць, а калі людзі прыйдуць, ужо забараняюць сыходзіць. Людзям пашанцавала, што яны не ведаюць пра кадат у халоднай пустэчы, інакш яны неасцярожна паспрабавалі б узабрацца і на яго. Багі падарожнічаюць на хмарных караблях. Часам, калі багі зямлі ў ціхія ночы тужаць па дому, яны наведваюць вяршыні, дзе некалі жылі, і ціха плачуць, прабуючы гуляць на родных схілах, як у старыя часы. Людзі адчувалі слёзы багоў на белых вяршынях Тураі, хоць і думалі, што гэта дождж, і чулі ўздыхі багоў у жалобных світанкавых вятрах Ларыёна. Мудрыя вяскоўцы казалі, што тыя багі перашкаджаюць ім падымацца на некаторыя высокія пікі ноччу, калі воблачна, бо багі цяпер не такія міласэрдныя, як раней. Ва Ултары, які ляжыць за ракой Скай, жыў калісьці стары чалавек, які прагнуў убачыць багоў зямлі. Чалавек глыбока дасведчаны ў 7 таемных кнігах сану і знаёмы з пнакатычнымі рукапісамі далёкага і замарожанага Ламара. Яго звалі Барзай Мудры, і вяскоўцы бачылі, як ён узабраўся на гару ў ноч дзіўнага зацьмення. Барзай ведаў столькі пра багоў, што мог распавесці пра іх прыходы і адыходы, і здабыў столькі іх сакрэтаў, што яго самога лічылі напалову богам. Менавіта ён мудра раіў бурмістарам Ултара, калі тыя прынялі свой выбітны закон супраць забойства катоў. І менавіта ён першым расказаў маладому святару Аталу, куды ідуць чорныя каты апоўначы ў ноч на Івана Купалу. Барзай быў дасведчаны ва ўсіх ведах пра багоў зямлі і меў толькі апошняе жаданне – паглядзець на іх твары. Ён верыў, што яго вялікія таемныя веды пра багоў могуць абараніць яго ад іх гневу, таму вырашыў падняцца на вяршыню высокай і скалістай Хатэх-Кла у ноч, калі багі там будуць. Хатэх-Кла знаходзіцца далёка ў камяністай пустачы за Хатэгам, у гонар якой яна названая, і ўздымаецца як скульптура ў ціхім храме. Вакол яе вяршыні заўсёды гуляюць засмучаныя туманы, бо туманы – гэта ўспаміны багоў, а багі любілі Хатэх-Кла, калі жылі на ёй у старыя часы. Звычайна багі зямлі наведвалі Хатэх-Кла на сваіх хмарных караблях, кідаючы бледныя пары над схіламі, калі яны танцавалі на вяршыні над поўняй. Вяскоўцы Хатэга папярэджвалі, што дрэнна падымацца на Хатэх-Кла ў любы час,
І смяротна небяспечна падымацца на яе ноччу, калі бледныя пары хаваюць вяршыню і поўню. Але Барзай не слухаў іх, калі прыбыў з суседняга алтара разам з маладым святаром Аталам, які быў яго вучнем. Атал быў толькі сынам карчмара і, вядома, баяўся, але бацька Барзая быў лендлордам, які жыў у старажытным замку, таму яго не было звычайных забабонаў у галаве, і ён толькі смяяўся з напалоханых сялян. Барзай і Атала выйшлі з Хатэга ў камяністую пустэльню, нягледзячы на малітвы сялян, і размаўлялі пра багоў зямлі ля сваіх вогнішчаў ноччу. Многія дні яны падарожнічалі і здалёк бачылі высокую Хатэг-кла з яе вянком засмучаных туманаў. На 13-й дзень яны дабраліся да адзінокай падэшвы гары, і Атала распавёў пра свае страхі. Але Барзай быў стары і мудры і не меў страхаў, таму смела павёў іх уверх па схіле, на які ніхто не ўзыходзіў з часоў Сансу, пра якога з жахам пішуць у састарэлых пнакатычных рукапісах. Спачатку шлях быў камяністы і небяспечны з-за прорваў стромкіх скал і лавін. Вышэй шлях стаў да таго ж халодным і снежным. Барзай з Аталам часта слізгаліся і падалі, калі ўзбіраліся ўверх з кійкамі і сякерамі. Нарэшце паветра стала разрэджаным і неба змяніла колер, а альпіністам стала цяжка дыхаць. Але яны працягвалі падымацца ўсё вышэй і вышэй, здзіўляючыся дзіўнасці сцэны і захапляючыся думкамі пра тое, што адбудзецца на вяршыні, калі поўня выйдзе, а бледныя пары разыйдуцца вакол. На працягу 3 дзён яны падымаліся ўсё вышэй, вышэй і вышэй да даху свету. Нарэшце яны сталі лагерам, каб чакаць, пакуль поўня схаваецца за воблакамі. 4 ночы не было ніводнага воблака, а месяц халодна свяціў вакол маўклівай вяршыні праз тонкія жаласныя туманы. Але на 5-ю ноч, у ноч поўні, Барзай убачыў густыя воблакі далёка на поўначы і застаўся разам з Аталам, каб назіраць, як яны набліжаюцца. Яны павольна і велічна рухаліся, паступова асядаючы вакол піка, высока над назіральнікамі, хаваючы поўню і вяршыню. Доўгія гадзіны назіральнікі узіраліся, пакуль пары закручваліся, і заслона аблокаў станавілася ўсё шчыльнейшай і неспакойнай. Барзай, мудры ў ведах пра багоў зямлі, уважліва слухаў некаторыя гукі, але Атал адчуваў холад параў і страх ночы, таму вельмі баяўся. І калі Барзай пачаў падымацца вышэй, Атала пачаў адчайна заклікаць яго. Прайшло шмат часу, перш чым Атала адважыўся рушыць услед. Пары былі такія густыя, што шлях быў цяжкі, і хоць нарэшце Атала пайшоў услед, ён ледзь мог убачыць чараватую постаць Барзая на цьмяным схіле ў зацягнутым хмарамі месячным святле. Барзай моцна апярэджваў яго і, нягледзячы на свой узрост, здаваўся больш лёгкім у пад'ёме, чым Атал. Барзай не баяўся крутых схілаў, якія станавіліся занадта стромкімі для любога, акрамя моцнага і адважнага чалавека, і не спыняўся перад шырокімі чорнымі прорвамі, якія Атала ледзь мог пераскочыць. І так вар'яцкі яны шлі ўверх па скалах і безданях, слізгаючы і спатыкаючыся часам у захапленні ад велічыні і жудаснай цішыні маркотных ледзяных пікаў і нямых гранітных схілаў.
Раптам Барзай знік з вачэй Атала, падымаючыся па высокай скале, якая, здавалася, выгінаецца вонкі і замінае шлях любому альпіністу, не нятхнённаму багамі зямлі. Атал быў далёка ўнізе і разважаў, што ён будзе рабіць, калі дасягне гэтага месца. Калі на здзіўленне ён заўважыў, што святло стала мацнейшым, быццам бязвоблачная вяршыня і асвятленае поўнае месца сустрэчы багоў былі вельмі блізка. І калі ён нарэшце падышоў да выгнутай скалы і асветленага неба, ён адчуў страх, больш жудасны, чым усё, што ён ведаў раней. Тады праз высокія туманы ён пачуў, як нябачны Барзай крычаў ад захаплення. «Я пачуў багоў! Я пачуў, як багі зямлі спяваюць на весялосці на хатэх Кла. Галасы багоў зямлі вядомыя Барзаю прароку. Туманы рэдкія і поўня яркая, і я ўбачу багоў, якія дзіка танчаць на хатэх Кла, якую яны любілі ў маладосці. Мудрасць Барзая зрабіла яго большым за багоў зямлі, і супраць яго волі іх заклінанні і бар'еры гэта нічога. Барзай убачыць багоў, гордых багоў, таемных багоў, багоў зямлі, якія адводзяць позіркі людзей. Атал не мог пачуць галасоў, якія чуў Барзай, але цяпер ён быў блізка да выгнутай скалы і шукаў апоры для ног. Тады ён пачуў, як голас Барзая станавіўся больш пранзлівым і гучным. Туманы вельмі тонкія, і поўня кідае цені на схіл. Галасы багоў зямлі высокія і дзікія, і яны баяцца прыходу Барзая мудрага, які большы за іх. Святло поўні замігацела, бо багі зямлі пачалі танчыць пад ім. Я ўбачу танцуючыя постаці багоў, якія скачуць і выюць пры святле поўні. Святло становіцца цьмяным, бо багі баяцца. Пакуль Барзай крычаў гэтыя рэчы, Атал адчуў раптоўную змену ў паветры. Быццам законы зямлі больш не падпарадкоўваліся большым законам, бо хоць шлях і быў больш стромкі, чым калі-небудзь, дарога ўверх стала страшна лёгкай, а выгнутая скала, якая была амаль перашкодай, калі ён дасягнуў яе, дала бяспечна падняцца па яе выпуклай паверхні. Святло поўні раптоўна знікла, і калі Атал імкнуўся ўверх праз туманы, ён пачуў, як Барзай мудры крычаў у ценях. Месяц цёмны і багі танчаць уначы. Ёсць жах у небе, бо на месяц упала зацьменне, не перадказанае ні ў якіх кнігах людзей або багоў зямлі. На хатэх Кла ёсць невядомая магія, бо крыкі спалоханых багоў ператварыліся ў смех, і аскепкі льду ўзносяцца бясконца ў чорнае неба, куды цягне і мяне. Гэй! Гэй! Нарэшце! У цьмяным святле я бачу багоў зямлі. І вось толькі цяпер Атал, слізгаючы па неверагодных стромах, пачуў у цемры агідны смех, змешаны з такім крыкам, які ніхто іншы ніколі не чуў, акрамя нявыказаных кашмараў, плывучых у флегетоне. Крык, у якім адлюстроўваліся жах і мукі ўсёй працягласці жыцця, сціснутыя ў адзін жудасны момант.
Іншыя багі, іншыя багі, багі вонкавых пеклаў, якія ахоўваюць слабых багоў зямлі. Адвярніся, вярніся назад, не глядзі, не глядзі. Помста бясконцых безданяў, гэтая праклятая, гэтая мярзотная прорва. Милосердные боги земли, я падаю ў неба. І калі Атал заплюшчыў вочы, закрыў вушы і спрабаваў скокнуць уніз супраць жудаснай сілы, якая цягнула і яго да невядомых вышынь, на Хатэх-Кла раздаўся страшны грымотны удар, які абудзіў добрых сялян на раўнінах і шчырых гараджан Хатэга, Ніра і Ултара, і прымусіў іх убачыць праз аблокі тое дзіўнае зацьменне поўні, якое ніводная кніга ніколі не прадказвала. І калі поўня выйшла, Атал быў у бяспецы на снезе ўнізе гары, не ўбачыўшы ні багоў зямлі, ні іншых багоў. Цяпер у цвілых пнакатычных рукапісах сказана, што Сансу знайшоў толькі бязмоўны лёд і камяні, калі ён узбіраўся на Хатэх-Кла ў маладосці свету. Але калі людзі з Ултара, Ніра і Хатэга перадолелі свае страхі і ўзабраліся на гэтую праклятую вяршыню ў дзень у пошуках Барзая мудрага, яны знайшлі высечаны ў голым камяні вяршыні дзіўны і цыклапічны сімвал шырынёй у 50 локцяў, быццам скала была апрацавана нейкім тытанічным разцом. І гэты сімвал быў падобны да таго, які вучоныя людзі выявілі ў тых страшных частках пнакатычных рукапісаў, якія занадта старажытныя, каб іх можна было прачытаць. Толькі гэта яны і знайшлі. А Барзая мудрага яны так і не знайшлі, і ніколі не атрымалася пераканаць святара Атала маліцца за супакой яго душы. Больш за тое, да гэтага дня людзі Ултара, Ніра і Хатэга баяцца зацьменняў і моляцца ўначы, калі бледныя пары хаваюць вяршыню гары і месяц. А над туманамі на Хатэх-Кла багі зямлі часам танчаць спакойна, бо яны ведаюць, што ў бяспецы, і любяць прыходзіць з нязведанага кадата на хмарных караблях і гуляць як раней, як рабілі гэта, калі зямля была маладой, і людзі не спрабавалі падымацца ў недаступныя месцы.